тому Бог виконав своє обіцяння і послав Сина Свого на землю. Є остаточно на цьому світі для того, щоб збавити нас, щоб поєднатися з Богом Отцом і освятити нашу чоловічність. Так само і сьогодні, як 2000 років тому назад, Ісус кружить по землі і шукає місце, де Він змог би народитися, де зможе жити. Як тоді, так і сьогодні люди закривають двері свого серця перед Ісусом і Його навчанням. Бог ведає, до кого і на що приходить. А ти ведає про це чоловік. Так давайте продолжаем сегодня. Что такое коляда для нас? Учи наше счастье. Ці Христі, які несе збавлення. Каляды – гэта гадавіна каханага, а вось шчасце – гэта калі не гледзячы на тое, што ты жанчына, слабы пол, але шмат чаго дасягаеш у кар'еры. Вось я вельмі разумная, таго шмат чаго дасягнула. Мне на працы ёсць падчыненыя мужчыны, і мне вельмі падабаецца кіраваць імі. Я маю грошы і ўладу. Люблю адно і другое. Каляды – гэта дадатковы адпачынак сябрамі. Баня, пиво, шашлыки. А счастье? Счастье – это моя новая машина, мой дом, який я побудував своими руками. Мої ровесники нічого не добилися у своєму житті, а я побудував і їжджу на крутой машині. Ось гэта счастье. Каляды – гэта смачная індычка, святочны стол і вся сям'я разом. Адзін аднаму дораць падарункі. А шчасце? Шчасце гэта і ёсць добрая сям'я. Вось у мяне сям'я прыклад для ўсіх. Дзеці вучацца ў інстытутах, не кураць і не ўжываюць наркотыку, як у маіх знаёмых. Муж працуе, не п'е і не гуляе, як у маёй сяброўкі. Навогул, гэта моя заслуга. Я і гаспадарка, і выхоўваць усіх магу, і ў доме маёй прыгажосць, не тое, што некаторых. Каляды? Каляды я заўсёды праводжу ў усялякіх начных клубах. Там заўсёды ёсць якая-нибудь праграма, напрыклад, з Дедом Морозом. А шчасце? Шчасце гэта калі ты зорка. Вось, я зорка. Я шмат чаго дасягнуў, шмат пра што прайшоў. Цяпер пра мяне пішуць у часопісах, мяне клічуць на радыё, на тэлебачанні. У мяне ёсць шмат розных прыхільніц. Я шмат пра што прайшоў, іншыя не прайшлі, а я прайшоў. І цяпер, о да, цяпер я купаюся ў славе. Я чую, што нехта кажа, які ён шчаслівы. Але я ненавіжу, калі хтосьці кажа, які ён шчаслівы. Кожны з вас зараз думае пра матэрыяльнае. Матэрыяльнае? Грошы, машина, дурныя! Я возьму гэта ваше матэрыяльнае ў свае рукі. А што калі? Я зараз зраблю для вас выпрабаванне. Выпрабаванне, так. Дзе мой агонь? Ты кажаш, што прыгожая кар'ера. Не бываць гэтаму. Я зраблю так, каб цябе зводнілі. І на твоё месца прыйдзе больш маладзейшая, прыгажэйшая дзяўчына. Вось табе маё выпрабаванне. Малады прыгожы. Кватэра, машина. Нет. Я тебе зраблю аварию. Да. И пожар в твоей хате. О, як я люблю вогнища. Вось тебе. Сям'я, дзеці, муж, як гэта ўсё прыгожа. Але я зраблю так, каб гэтага ў цябе ніколі не было. Я забяру ў цябе здароўе, і твой муж ажэніцца на больш маладзейшым і прыгажэйшым.
шмат 2000 гадоў таму. Не сееш ведаць, хто такі Езус, не сееш, і слёзы высохлі, яшчэ нязгоды зніклі, яшчэ войны скончыліся. Але ёсць і добрая навіна. Нарадзіўся Езус, нарадзіўся Сын Божы, і ён гатовы стаць збавіцелем для кожнага з нас. Дорогие, сподіваюся, что мы сегодня пойдем разом в костел? Что снова у сотый раз я докажу? Что я там забуду? Глядите, вы молитесь Богу, и так, до речи, нам ничего не допоможет. Але свято. Что, на какое свято? Веришь, коли мне довелось состроить этого вашего Бога, то я прямо уже задам пару питаний. Зрешта, покажи мне, где он. Может, там, может, тут? На, тримайте мене Бога. Пробачь его, Господи, и дай ему шанс познайомиться с тобой. Добро, пойду я. Треба наводить порядок, идем по воде, как поспеть на постель. Сатана робить усё, каб для Бога не засталося часу, каб для яго просто не было месца, каб мы пакінулі гэта дзвярыма нашых інтарэсаў, планаў, праблемаў, нашай штодзённасці. Сатана зробіць усё, каб зменшыць сэнс Божага нараджэння, каб яно нічога не змяніла ў жыцці. Каб гэта свята асацыіравалася толькі з тым, што знешняе, падарункамі, елкай, звычаем, пакупкамі. Каб у свята Божага нараджэння пазбавіць Божага нараджэння. Все, я такое свято, а мы по крамах шляемся. А табе толькі глядзець тэлевізор. Про подарунки треба було раніше думати. Як ти казав? Дороженька, у нас ще шмат часу, ми вже поспіли. Бо ще поспіли. Ти про дітей подумав хоч у своєму житті? Коли б ти їх правда любила, ти б сама вже давним-давно купила. Мама! Чого тобі? На, бери братика і йдіть гуляйте. А ми з татою ось у ту краму пойдемо. Идите, от вас ни у свята, ни у будни не отпочнешь. И дальше, ніколи не почни детей, а садись, не зможешь почнуть. І чому вони сваряться? Чим більше свята, тим більше вони сваряться. І на Богу, що це за коляды такие? Боже, я ведаю, что коляды — это нечто связанное с тобой. Прошу тебя, как мои батьки больше не сварились. Вельми тебя прошу. Так, пошли. Бери братика і побігай додому. Знову ти на дачку. А ти на мене що кричиш? Езус, Сын Божий, стал человеком, таким, як ты. Это значит, что в очах Бога ты найценнейший, вельми близкий и уникальный. За мной життя Езуса, як описание, судрики я разъяснял. Перш за всю смерть, мука и воскресение является свідченням Його невимовної любові, якою Бог одорває кожного чоловіка. Видатно. Покупки зроблені, все прибрано. Так ти вирішив, ми йдемо всі разом в костел. Да покинь же меня успокой, наконец. Я упевнена, молитва зможе змінити наші відносини. Ну, згаджайся. Да, тебе жутко есть чем изменяться. І тобі так само. Гэты Бог, вечно гэты Бог. Что Он зробил для меня? Что Он зробил для людей? Чому я повинен Его верить, коли я Его ни разу не бачив?
калі буде тебе нічога не значыць, калі ты спіхнуў яго на абочыну свайго жыцця і не жывеш дзеля яго навукі, Бог і так цягне да цябе руку, бо ён прыйшоў в гэты свет, каб збавіць тых, хто загінуў. Ён памрэ. Да, і пойдзе ў ад. Але ён быў добрым чалавекам, верным мужам, любящым айцом, адданым сябрам чыніў многа добра, заўсёды камусь дапамагаў. Калі у людзей былі цяжкасці, яны ішлі да яго. І ўсё ж такі ён пойдзе ў ад. Чалавек вёў маральнае жыццё. І яшчэ... Ты заўсёды абараняеш людзей. Я разумею, чаму. Але ўсяго гэтага недастаткова. Ён ведаў пра мяне і ўсё ж такі не звярнуўся, не паверыў. Але, ойча, ты сам пастаў мяне заступнікам і абаронцам людзей. Да таго ж, у мяне сёння дзень нараджэння. Я прашу, зрабі мне падарунак. Дай гэтаму чалавеку шанец. Шанец? Што ж? Калі ён знойдзе таго, хто гатовы памерці за яго, тады ён будзе жыць. Дзякуй, ойча. Але няхай памятае, што мае адзін дзень. Памерці за цябе? Якое дзіўнае заданне. І дзе ты будзеш такого шукаць? Мне здаецца, тут не падойдзеш да першага напатканага. Тут не хацелі памерці за гэтага чалавека. Я за... А чаму я павінен за памерці? Ну, не ведаю. З пачуцця міласэрнасці, можа. Милосердности? Лепшая милосердность это та, якая для себя. А за другого человека помирать? Не. Дякуй. Але я не збіраюся прасіць ад такіх людзей з вуліцы. Але мяне многія любяць, ёсць сябры. І ты упэўнены, што яны табе дапамогуць? Конечно, не упэўнены. Я стараюся рабіць людзям добро, але за гэта наўрад ці хто аддасць сваё жыццё. Не, такого попросіць я не магу. Што ж рабіць? Пойду, развітаюся з жонкай, дзецьмі, сам прыму сваё пакаранне. Ідзі, адказ на ўсе пытанні знойдзеш вельмі хутка. Памятай, Бог блізка, значна бліжэй, чым ты думаеш. Які дзіўны сон, як правда, аж страшно. Я рада, что ты прочнулся. Да, мне трэба табе сказаць штосьці важнае. Але я ўжо спазняюся ў касцёл, бо сёння Божае нараджэнне. Добра, пойдзем разам. Пачакай, а што такога асабістага ў гэтым Езусе? Езус прыйшоў на гэты свет, каб збавіць кожнага чалавека. Нарадзіўся з Панны Марыі, а таксама памёр за нас. Памерці за кожнага з нас? Зразумеў, ён мой збавіцель. Ты сёння нейкі дзіўны, што злуешся і са мной ідзеш у касцёл, а цяпер ты кажаш... Ведаеш, дарагая, я сёння шмат чаго зразумеў. Я думаю, Бог значна бліжэй да нас. Значна бліжэй, чым мы думаем. Ангелы так часто появляются среди людей, их теплом согрей, здесь среди людей. Закрой глаза, и попроси свою мечту. Ты на руках ее неси. Закрой глаза и сделай этот первый шаг.
У солнца капельку тепла, и чтоб любовь мою хранили два крыла, я попрошу всего лишь несколько минут услышать, как молитвы ангелы поют. Ангелы так часто появляются среди людей, их теплом согрей, сделай мир добрей. Это так прекрасно, ангелы влюбляются в людей. Оглянись скорей, их теплом согрей. Благословенное свято Божьего народжения, радость и спокой для всех людей доброй воли. Благословенное свято Божьего народжения для тых, хто заблукали, гэта цуд і надзея, каб было до каго прыйсці, калі ўсе іншыя дарогі падвядуць. Напэўна, няма шчасця на гэтым свеце. Лепш мне было б не нарадзіцца. Я знік, усё страчана, і няма сэнсу жыць. Я нікому не патрэбна. Про мяне все забылі. Все зруйнавана. Ці варта цяпер жыць? Кожен человек переживает свою трагедию. З'явился Сын Божий в этот свет, каб зруйнаваць силу темную. И Он пришел выратовать всех людей, дать свое счастье, мир и любовь. Каб все, кто плакал, больше не плакали. Каб все, кто сумовал, больше не сумовали. Каб все люди снова были счастливые. А дзе Бог? Як ён можа нарадзіцца? А теперь будуй свой дом на Иисусе Христе. Нехай ты и твой дом служат Господу. Всякая слава, як ветер. Трава засохла, как ветер. Тому отдавайте всю славу Господу, и Он узвысит себе. Шукайте владарство Божие, и все остальное будет дадено вам. Что, снова убраться? Новое выпробование для новых людей. Як гэта? Але як гэта можа быць? Я нічога не разумею. Яны адышлі з маёй тэрыторыі, яны пачалі верыць у Бога? О, тут больш няма маёй сілы. Я не магу, гэта страшна. Глядзіце, усе выпрабаванні можна прайсці, калі сваё жыццё і шчасце будуеш з Богом. Мы лічылі, што шчасце гэта толькі наша заслуга. Мы лічылі, што шчасце гэта выпадковасць. Мы лічылі, што шчасце будуецца на грошах і сувязі. Але сапраўднае шчасце бывае толькі ў Богу, таму што Бог у Езусе Христе дае ўсё лепшае для чалавека. В эту ночь на земле
другое место узнагароджваецца ў конкурсе патлеек у дні хрысціянскай культуры парафія Найсвяцейшай Троіцы, горад Докшыцы. І, канешне, каштоўны прыз.